Чырвоная ці малая панда чароўная жывёліна памерам з хатнюю котку. Яе густая чырванавата-карычневая поўсць дазваляе ёй бездакорна злівацца з галінамі дрэў. Чырвоныя панды жывуць на дрэвах, а іх целы маюць такую будову, якая робіць іх выдатнымі акрабатамі. Калі панды гуляюць адна з адной або хочуць запалохаць, яны ўстаюць на заднія лапы і выстаўляюць кіпцюры. Чырвоныя панды найбольш актыўныя на змярканні або ўначы. Удзень яны звычайна спяць на галінах або ў дуплах дрэў. Чырвоныя панды робяць гукі, якія нагадваюць спеў птушак. Белы колер пад вачыма дапамагае медведзянятам не заблудзіцца. Маці могуць лёгка заўважыць гэтыя белыя меткі і хутка знайсці сваіх дзіцянят уначы. Чырвоныя і вялікія панды вельмі далёкія сваякі. Палеантолагі сцвярджаюць, што іх бліжэйшы агульны продак існаваў каля 43 мільёнаў гадоў таму. Вялікая панда належыць да сямейства мядзведзяў. У адрозненне ад яе, чырвоная панда адначасова нагадвае янотаў, ласак і мядзведзяў. Таму заолагі вылучылі іх у асобнае сямейства – пандавыя. Чырвоныя панды жывуць ва ўсходніх Гімалаях на вышыні ад 2200 да 4800 метраў над узроўнем мора у Непале, Сікіме, Бутане, М'янме і Кітаі. Клімат у гэтых рэгіёнах умераны. Горы ўпрыгожаны змешанымі лясамі, дзе растуць піхта, каштан, клён і іншыя высокія дрэвы. Гэтыя лясы звычайна прахалодныя і вільготныя, а падлесак у асноўным складаецца з бамбуку і рададэндранаў. Чырвоныя панды фізічна няздольныя пераносіць тэмпературу вышэй за 30 градусаў. Таму яны пачуваюцца камфортна ў гэтых змешаных лясах з умераным кліматам. Продак чырвонай панды быў драпежнікам, але паступова ператварыўся ва ўсёеднага. Цяпер чырвоная панда любіць садавіну, ягады і яйкі, але можа з'есці невялікую птушку ці мыш, калі атрымаецца злавіць яе. Асноўнай крыніцай ежы панды з'яўляецца бамбук. Неапрацаваны бамбук таксічны, бо змяшчае рэчывы, якія ў стрававальнай сістэме жывёлы могуць ператварацца ў шкодны цыянід. Людзі гатуюць бамбук, каб нейтралізаваць цыянід і прыгатаваць розныя смачныя стравы. Панды не ўмеюць гатаваць бамбук, аднак іх арганізмы прыстасаваліся нейтралізоўваць цыянід у страўнікава-кішачным тракце. Цела панды паглынае каля чвэрці энергіі, якая змяшчаецца ў бамбуку, які яна спажывае. Такім чынам, ёй трэба есці не менш за 13 гадзін у дзень. Акрамя чырвонай панды, толькі вялікая панда, кітайскія і малыя бамбукавыя пацукі, а таксама бамбукавы лемур з Мадагаскара могуць харчавацца свежым бамбукам. Непальцы ведаюць чырвоную панду са старажытных часоў, называючы яе пунья. У Кітаі з ёй пазнаёміліся толькі ў 13 стагоддзі нашай эры. Для параўнання, вялікая панда згадваецца ў кітайскіх рукапісах, якія датуюцца 7 стагоддзям да нашай эры.
Кітайцы лічаць чырвоную панду сімвалам поспеху. Акрамя таго, лічыцца, што чырвоная панда валодае здольнасцю бачыць будучыню і маскіравацца. Еўрапейцы впершыню пазнаёміліся з чырвонай пандай толькі ў 19 стагоддзі. Чырвоная панда была афіцыйна адкрыта ў 1821 годзе англійскім натуралістам генерал-маёрам Томасам Хардвікам. Нядаўна чырвоная панда была прызнана афіцыйным сімвалам Сікіма, самага экалагічна чыстага штата Індыі. Чырвоная панда мілая і бяскрыўдная істота, але яна знаходзіцца на мяжы знікнення. Знайсці панду ў дзікай прыродзе даволі складана, і іх папуляцыя не перавышае некалькіх тысяч. Высечка лясоў пагражае іх асяроддзю пражывання і крыніцам ежы. На чырвоных панд палююць браканьеры з-за іх прыгожай поўсці. Існуе павер'е, што жаніх павінен надзець на вяселле чырвоную футравую шапку, каб забяспечыць шчаслівае сямейнае жыццё. Чырвоныя панды лёгка прыручаюцца і пры правільным доглядзе могуць жыць у няволі значна даўжэй, чым у дзікай прыродзе. За апошнія 20 гадоў у 85 заапарках нарадзілася некалькі сотняў чырвоных панд. Калі ў вашым сне з'яўляецца чырвоная панда, гэта сігналізуе пра тое, што вам варта расслабіцца. Магчыма, вы празмерна хвалюецеся і бачыце праблемы там, дзе іх няма.